Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. U той час Jezus odeszł na drugi bok Galilejskiego Mora, w okolicy Tyberyady. I szło za nim mnóstwo ludzi, тому что бачили cudy, jakie on czynił nad chorymi. Jezus узышоў на гору и сидел там со своими учнями, а наближалася Пасха, юдейское свято. Калі Jezus узняў вочы і убачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Jezus сказаў: «Загадайце ім сесці». А было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Jezus узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў. Таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Jezus, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Jezus даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Христос уваскрос, дорогие браты и сестры, у имя триединого Бога, Отца и Сына и Духа Святого, мы распочинаем нашу лекцию Дивина, зустрічу з живим Богом у Ягоным Слове. Евангелие, якое сёння Костёл дае нам до разважання ў святой літургіі, называется «Размножение хлеба». Давайте от пачатку пройдемся по гэтым Евангелии, каб больш яго зразумець, прыняць і знайсці ў ім Бога, які кажа безпасрэдна да мяне. Ісус Христос, як мы пачулі ў Евангелії на самым пачатку, перабіраецца з аднаго боку мора на другі. І гэта ўвогуле не перашкаджае людзям, якія ішлі за Езусом Христом, пешу, а не лодкай, дагнаць Езуса Христа на другім беразе. Так што ён убачыў зноў вялікі натоўп людзей. Натоўп людзей, якія шукаюць волі Божай. У сённяшняй сітуацыі эпідэміі мы не бачым у нашых касцёлах натоўпу, таму што нават не можам і нельга нам збірацца так у вялікай колькасці ў адным месцы, бо ёсць вялікая небяспека заразіцца. І я ўвогуле не хачу асуджаць, што касцёлы цяпер сталі напалова, можа нават на болей пустыя. Аднак мы не павінны, браты і сёстры, забывацца пра натоўп. Натоўп людзей, якія ідуць за Езусом Христом, каб слухаць аб Божым валадарстве, бо гэта першы голад, які заспакайвае Езус Христос. Толькі пазней ён пераходзіць да нашай фізіялогіі, да размнажэння хлеба. Першы голад – гэта маё прагненне. Пачуць, што Бог мяне любіць, што Ён мяне чакае, што існуе іншая перспектыва надзеі і шчасця разам з ім. Таму, браты і сёстры, у гэтай выключнай сітуацыі, калі мы не можам натоўпам збірацца ў нашых святынях, натоўпамі мы павінны сустракацца тут, у інтэрнэце. Так, гэты наш натоўп шукання волі Божай павінны адлюстроўвацца у вялікіх прасмотрах трансляцый святых імшаў, якіх цяпер вельмі шмат. Але таксама у тых праглядах пад тымі відэо евангелізацыйнымі, якія сёння таксама з'яўляюцца ў соцсеціві, таксама і на беларускай мове. Павінна быць бачным, што мы людзі, якія шукаем Езуса Христа.
У гэтым пошуку з'яўляецца і сутнасць нашай веры. Божае валадарства прыйдзе да нас, але мы павінны за ім ісці, яго шукаць і да яго імкнуцца. Зыходзячы на бераг, Jesús Христос накіроўвае свае крокі на гару. Менавіта на гары ён садзіцца, і ягоныя вучні побач. Усе іншыя, той натоўп, які прыйшоў слухаць аб Божым валадарстве, садзіцца ля падножжа гэтай гары. У габрэйскай традыцыі людзі, якія пачыналі гаварыць і садзіліся на гары, на сходках вышэй альбо на нейкім троне, гэта звычайна былі людзі, якіх называлі рабунь, настаўнікі. Гэта значыць людзі, якія мелі пэўныя веды, мелі штосьці пераказаць, нейкую мудрасць, менавіта даную ім ад Пана Бога. А тыя, якія сядалі ніжэй, каля ног гэтага настаўніка, гэта былі людзі, гатовыя прыняць гэтую інфармацыю, гэтыя веды і пасланне ад свайго настаўніка. Jesús Христос, калі садзіцца на гару і пачынае абвяшчаць Божае валадарства, прагне также нам сказаць: браты і сёстры, добра, што вы прывыклі да мяне, добра, што вы мяне лічыце адным з вас, але памятайце, тыя словы, якія я прамаўляю да вас, гэта не толькі прыгожая гісторыя з маралью. Гэта голас Айца майго, які ён пераказвае да вашых ушэй. Пазней евангеліст Ян піша: Jesús узняў вочы і ўбачыў, што натоўп галодны. Заўважце, браты і сёстры, гэта Бог першы бачыць нашыя патрэбы. Гэта не тысячы людзей, якія былі ля падножжа гэтай гары, упалі на каленкі і пачалі казаць: Jesús, тое, што ты кажаш пра валадарства Божае, яно ўсё супер, гэта вельмі добра, але мы ўжо больш за дзень нічога не елі. Калі ласка, зрабі што-небудзь. Не. Першым, хто заўважыў нашыя патрэбы, гэта Бог. Бог заўсёды бачыць першым, што нам патрэбна. Праблемай нас, людзей, ёсць тое, што мы вельмі часта пачынаем закідаваць Пана Бога сваімі просьбамі і прагнем, каб гэтыя нашыя патрэбы былі заспакоены так, як нам гэтага хочацца, што вельмі часта увогуле разыходзіцца з воляй Божай. Бог бачыць у большай перспектыве. Ён ведае, як заспакоіць нашыя патрэбы, каб яшчэ больш прымножыць духоўны плён. Убачыўшы пэўны непакой паміж суразмоўцамі Jesúsам і Філіпам, Сымон Пётр прыходзіць і кажа: Jesús, ведаеш, там ёсць такі хлопец, у яго ёсць 5 хлябоў і 2 рыбіны. Я ведаю, што гэта мала, але давай прынамсі гэтым падзелімся. Jesús Христос выкарыстоўвае менавіта гэтага хлопца. Я не ведаю, адкуль ён меў гэтых 5 хлябоў і 2 рыбіны. Магчыма, маці сабрала яму невялічку сабойку, а можа, ён нёс абед да свайго таты, які працаваў у суседняй вёсцы. Аднак ведаю адно: Бог патрабаваў гэтага хлапца і патрабаваў яго ахвяры, каб учыніць вялікі цуд. Вы заўважылі, браты і сёстры, што гэты цуд не называецца з'яўленнем хлеба, але цудам размнажэння хлеба. Jesús Христос мог сказаць: Ойча, прашу цябе, каб хлеб з'явіўся тут і цяпер. Не, яму патрэбна была ахвяра гэтага хлопца, каб размножыць яе і ўчыніць вялікі цуд. Цуд. Для цуда Бог заўсёды патрабуе чалавека. Таксама цуд нашага адкуплення здзейсніўся таксама з дапамогай чалавека. Бо Бог прыняў чалавека на сябе, апрануўся у чалавека, прыняў чалавечае цела, каб здзейсніць цуд нашага адкуплення. Браты і сёстры, калі просім Пана Бога аб цудах, жадаем цудаў, то рыхтуйцеся да працы, бо каб цуд здзейсніўся ў нашым жыцці, патрэбна з Богам супрацоўніцтва. І вось усе сытыя, усе давольныя. І калі ўжо ўсе наеліся, так што рэштку сабралася 12 кашоў, людзі зразумелі, што здарылася. А здарылася тое, чаго яны так прагнулі. Шоу, штосьці незвычайнае. Адным словам, цуд, за якім лётала пол Ізраіля, калі ішлі і чулі, што Jesús Назарэту прабывае ў іхны горад альбо вёску. І гэтае зразуменне, што гэты чалавек мае сілу, мае моц, пачынае нараджаць у іх прагненне абвесціць яго сваім каралём. Святы Ян Евангеліст у гэтым Евангеліі нават запісвае: яны хацелі схапіць яго, каб зрабіць сваім каралём. Настолькі іхнае жаданне было моцным.
А Ісус Христос уцякае ад іх, уцякае на гару. І гэтым прагне паказаць: браты і сёстры, мне вашыя апладысменты не патрэбныя. Мне не патрэбна нейкая слава. Але для мяне з'яўляецца важным, каб слова, якое я скіроўваю да вашых вушэй, і знакі, якія вы бачыце, якія скіроўваю да вашага сэрца, яны вас перамянялі і навярталі. Толькі тады я магу быць задаволены. Гэтым жэстам Jesús Христос прагне сказаць да шматлікіх хрысціян у нашым свеце, якія з усяго сэрца апладзіруюць Jesúсу Христу, ягоным цудам, ягонаму слову, нават чытаюць Біблію, удзельнічаюць у набажэнствах, але ўвогуле не змяняюць сваё жыццё. Для Бога важным з'яўляецца, каб ты прыпадабніваўся да Яго, каб ты станавіўся ўсё больш і больш падобным да Яго. Толькі тады, калі слова пачутае, калі Эўхарыстыя, прынятая ў нашае сэрца, пачынае дзейнічаць і нас перамяняць, толькі тады наша вера становіцца жывою, становіцца верай, якая прыемная Богу. Хвалім Цябе, наш добры Ойча, за тое, што заўсёды прагнеш нас навучаць, што заўсёды хочаш быць тым, які абвяшчае валадарства Божае для нас. Твая навука, Тваё слова, яно вядзе нас так, як бацька вядзе свайго дзіцяці, дапамагае нам знайсці шлях да Цябе, наш добры Ойча. Мы дзякуем Табе таксама, наш мілы тата, за тое, што Ты заўсёды першым заўважаеш нашыя патрэбы і прагнеш іх заспакоіць і ўчыніць нас шчаслівым. Адразу просім прабачэння за нашу нецярплівасць, за тое, што так вельмі часта хочам усё рэалізоўваць паводле нашага плана. Навучы нас, навучы нас давяраць Табе і Тваёй святой волі. Дзякуем Табе таксама, добры Ойча, за тое, што напаляеш наш голад. Наш голад, даючы нам штодзённы хлеб, але таксама голад нашай душы, заспакайваючы яго сваім словам і святым хлебам Эўхарыстыі. Прашу прабачэння, Езу, за Цябе і ўсіх тых, якія часамі негодна прымаюць Цябе ў хлебе Эўхарыстыі, якія занядбовваюць святую споведь і тую магчымасць сустрэцца з Табою, прыняўшы Цябе проста да свайго сэрца. Езу, просім Цябе таксама прабачэння за ўсіх тых людзей, якія вызнаюць Цябе як аўтарытэт, якія чытаюць Твоё слова, якія прымаюць Цябе, але не перамяняюць сваё жыццё, гэта значыць не працуюць над сабою. Навучы, дапамажы спазнаць, што Ты прагнеш, каб мы былі ўсе паводле Твайго сэрца, ціхія і пакорныя, бо гэта шлях сапраўдных хрысціянаў. Амен. Зараз, браты і сёстры, дайшлі мы да апошняга моманту сузірання. Тут вам я не запішу, як гэта рабіць, як гэта перажываць, бо гэта момант вельмі моцна духоўна інтымны. Момант, які з'яўляецца злучэннем Цябе і Яго. Я асабіста называю момант сузірання дотыкам Бога. Мы не можам змусіць Пана Бога, каб Ён дакрануўся менавіта да мяне, да майго сэрца, да маіх ранаў і так далей. Гэта заўсёды павінна быць у свабодзе Бога. Ён заўсёды той, які дакранаецца тых, каго хоча і калі хоча. У моманце сузірання мы можам зрабіць толькі падрыхтаваным глебу нашага сэрца, таксама нашага розуму, каб нашыя думкі былі больш сабраны, больш засяроджаныя на ім, больш імкнуліся пакахаць і прыняць яго святую волю. І тады, напэўна, добры Бог да нас дакранецца. Кожны раз у гэтым пункце сузірання, я буду даваць вам, як такую духоўную стралу, адзін верш з таго Евангелія, над якім мы разважалі дагэтуль. І сёння прагну вам даць такую духоўную стралу, а менавіта словы Jesúsa Христа, які кажа: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» Гэтае пытанне вельмі істотнае.
Бог яго задае людзям. Сам, канечне ж, ведае адказ, але прагне, каб мы асабіста на гэтае пытанне адказалі. Дзе ўзяць той хлеб, які станецца тым, які заспакоіць голад нашага сэрца, голад нашых мараў, голад нашай веры? Ты добра ведаеш, гэта святыня, гэта Эўхарыстыя. Таму заўсёды старайцеся, браты і сёстры, імкнуцца да гэтай сустрэчы, асабістай сустрэчы з Панам Богам. І зараз, калі падчас эпідэміі мы не можам часта прыступацца да святой камуніі, то прашу вас вельмі моцна, з гарачым сэрцам і верай кожны дзень прымаць духоўную камунію. Гэта значыць прыняцце Езуса Хрыста праз акт малітвы і свайго гарачага жадання, каб злучыцца з ім, каб быць у гэтыя цяжкія хвіліны заўсёды ў тонусе, а не духоўна галодным. Браты і сёстры, пасля гэтага відэо я прашу вас выключыць вашы тэлефоны, кампутары і прынамсі на 10 хвілін застацца ў цішы, каб гэты момант сузірання вашай асабістай сустрэчы з Богам ўсё ж такі адбыўся. Зарабіце для гэтага усе патрэбныя умовы. А на заканчэнне нашай духоўнай сустрэчы я вас сэрца благаслаўляю. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Да пабачэння і памятайце, Бог вас бачыць і вельмі моцна любіць.